Добрый день, меня зовут Сарук Алина Ивановна, я навуковый супрацоўнік аддзела народной творчасці Гродзенскага гісторыка-археалагічнага музея. Мы з вами знаходзімся ў часовай экспазіцыі «Народны касцюм панямонні». Безрукаўка – гэта распашное жаночае адзенне без рукавоў, завальным выразам гарлавіны, якое прыкрывала верхнюю частку цела грудзі стану. Шылі з фарбаванага палатна ці сукна, потым з пакупных тканін. Яна мела свабодны прамы крой і выконвала ролю абароны ад холаду. Таксама гэта жаночая безрукаўка, яна мае лакальныя назвы. Называецца камізэлька, гарсет, каптан, саян і станік. Таксама дзяўчаты і маладыя жанчыны яшчэ насілі прыталеныя безрукаўкі, якія былі пашыты па фігуры і шылі з розных тканін, вельмі такіх, больш далікатных, такіх як сіціц, паркаль, атлас, аксаміт, з падкладкай, або з палатнянай тканіны, альбо з баваўнянай ці узорыстай тканіны. У нашай часовай экспазіцыі прадстаўлена жаночая безрукаўка, камізэлька, якая з'яўляецца часткай святочнай жаночай вопраткі. Яна паходзіць з вёскі Дабраволя, Гродзенская губерня, пачатак 20-го стагоддзя. Яна пашыта з чорнага пакупнога сукна. Яна кароткая, яна не дасягала верхняй часткі спадніцы. Яна мае вельмі такі выразны авальны выраз гарлавіны. Яе полкі прамыя, і на гэтых полках у яе два рады вертыкальных атулін па 10 з кожнага боку, якія прызначаліся для прасоўвання стужкі, бо яна зашнуроўвалася на стужках і упрыгожана вышыўкай расліннага характару. Гэта тут мы бачым вышытыя буйныя кветкі хрызантэмы, таксама разнакаляровыя кветкі меншых памеру і галінкі з лістамі. Выкарыстаны ніткі ваўняныя, зялёнага, аранжавага, жоўтага і шэрага колераў. Гэтая камізэлька была прывезена падчас экспедыцыі Гродзенскага дзяржаўнага гісторыка-археалагічнага музея, якую здзейснілі навуковыя супрацоўнікі аддзела дасавецкага перыяду у маі 1957 года падчас экспедыцыі ў Бераставецкі і Свіслацкі раёны.